Хоць я не скаржуся на лёс, і з провідом твоїм згаджаюсь, собі насуперек кажу, ти ведаєш, що робиш, Пане. Дай, добрий Боже, заруй сонце бачить, Твоєю лаской заховай от греху, хто вздихає, моє серце плачить, дай Твоей силе мне знайти потеху, кто вздыхає, мое сердце плачет, дай Твоей силе мне знайти потеху. Тебе молюся, Боже милостивый, дай мне убачить свет Твой найяснейший, Тебе самого и все в небе дивы, навеки вечный, Боже наймилейший, Тебе самого и все в небе дивы, навеки вечный, Боже наймилейший. Будь хвала Богу, Тройце всемогутной и животворчей, вечной назавсёды и нераздельной, и одиносутной, у Божей моцы знак любови згоди. Володар небесный, Ты свету збавление, покеруй нас грешных, каб жили сумленно. Ты керуй, Езу нас, володар, збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане, дай померлым вечный odpoczynek и прими их Твое святло. Распочинаем, дорогие браты и сестры, эту святую мшу жалобную, канцелеброванную, подчас якой будем молиться и выпрошать Божьей милосердности до наших померлых, які пайшли до Пана по свою узнагороду. Один из святаров молится за святой памяти Сергея Гаврилова у 30-й день после его смерти. Другий святар молится у интенции этой святой имши складковой за святой памяти
Юзефа Марию Леонарда Ястремских, за Веру Часлава Каминских, за Регину Станислава Брауковских, за Веру Фирсович, за Сергея Неведомского и за семью померлых Новосельских, за Станислава Макуся у 1,5 года после его смерти, за Валеру Семибаницевич, Пахиленко, Дынерец, Шаученко, Гайданович, Сенкевич, за Ванду Чеслава, Семи Александрович, за Ренату Ковальчик, за Айца Бернарда, за Айца Богдана, за Айца Леонарда, за Айца Александра Станько и за душу чисту терпячая, за Зенона Солинникова у 7 годовину после смерти, за Яна Марию Семи Солинник, Ян Розалия Антона, Юзефа Семи Калышка и за Петра Дорняка, семьи Дервис, Ядвига, Зенон Катковский, Ян у 6 месяце после смерти, Генуэфа Садовская, Леонардо Станислав Петр Семьи Спиридович и померлых семьи Спиридович, Станкевич, Петровских, Михневич, Барташевич, за Янину Адашкевич, за Сульжицких у Владислава Яна, за Рамуальда Ходыш у 9 месяце после смерти, за Виталия Трот, за Виктора Федоровича, за Станислава Славомира Станислава, Семира Колович, Барташевич, за Валерия Савицкого у 11 годовину после смерти, за Станислава Викторию Семи Пашковских, за Леонида Борисевича, за померлых семьи Гружевских, Володкевич, за Янину Голес, за померлых семьи Петрович, Сысевич, Сидореня, Сантоцких, Стефания Жуковская, Елена Ивашкевич и за душу чисту терпячая, за Валерия Витковского у 26 годовину после смерти, за Ядвигу Стефана Павла Семи Витковских, Семашка, за Станиславу Яна Семи Туманович, за померлых Семи Ластовских, Елена Вацлав Роман, Юзеф Завадский, Генрих Акулевич, за Юрия Колпак у 3 годовину после смерти, за Галину Адамович, за Андрея у 17 годовину после смерти, за Юрия Новогонского, за Сергея Гамановича, за Валерия Черник и померлых семьи Черник, за Вячеслава Тихона, за Виктора Швабовича и за Мирослава Соколова. А теперь станем у правде и вызнаем, что мы являемся грешными и слабыми, как мы могли годно удельничать у этой найсвятейшей вяры. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что згрішив я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Божа Творца, Откупителю всего человечества, выслухай наши молитвы за Твоих слухов и пробачи ему все провины, нехай они спознают Твою милосердность, якой завсёды прагнули. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи во владарицу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen.
Читання книги Быцця. У тыя дні Якуб падняўся ўначы, узяў 2 сваіх жонак, 2 служанак і 11 дзяцей сваіх, переправіўся бродам праз Ябок, узяўшы і перевёўшы іх праз поток, ён переправіў таксама ўсё, што яму належала, і застаўся адзін. І вось нейкі муж змагаўся з ім аж да раніцы, і калі ўбачыў, што не можа перамагчы Якуба, дакрануўся да сустава сцягна ягонага, і адразу свіхнуўся сустаў сцягна Якуба падчас змагання, і сказаў муж: «Адпусці мяне, бо ўжо святая». Але Якуб адказаў: «Не адпушчу, калі ты не благословіш мяне». Той сказаў яму: «Як цябе зваць?» Ён адказаў: «Якуб». Тады муж сказаў: «Адгэтуль не будзеш звацца Якубам, але Ізраілем, бо ты змагаўся з Богам і людзьмі і перамог». Якуб спытаўся ў яго: «Прашу цябе, назаві сваё імя». Той адказаў: «Чаму пытаеш пра маё імя?» І благословіў яго там. Якуб жа даў гэтаму месцу назву Пануэль, кажучы: «Я бачыў Бога тварам у твар і застаўся жывым». І ўзышло сонца над ім, калі ён переправіўся праз Пануэль, і ён кульгаў на сцягно. З гэтай прычыны сыны Ізраіля аж да сённяшняга дня не спажываюць жылы, якія ў суставе сцягна, таму што Якуб быў крануты у жылу сцягна. Гэта Слова Божае. Я ў справедливости убачу Твое обличчя. Я ў справедливости убачу Твое обличчя. Почуй, Пане, мою справедливость, выслухай мою просьбу, прими мою молитву з неподманливых вуснов. Я у справедливости бачу Твое обличчя, ад обличчя Твоего нехай виходить присуд мой, нехай бачать в очі Твоє праведність. Ты проверил мое серце і ночью мяне навідав, випробував мяне і не знайшов у несправедливости во мне. Я у справедливости убачу Твое обличчя. Я кличу Тебе, бо Ты выслухаєш мяне, Божа. Схили вуха Твое до мяне, почуй мае словы. Покажи цуды милосердности своей. Збавцы, які ратуєш ад ворогаў тых, хто спадзяецца на Твою правицу. Я у справедливости убачу Твое обличчя. Стережи мяне, як зринку вока, у тені Твоих крылаў схавай мяне. Я у справедливости убачу Твое обличчя. Калі прачнуся, буду насычаться Твоим обличчям. Я у справедливости убачу Твое обличчя.
а мае ведаюць мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тебе, Пане. У той час привели до Єзуса нямого чоловіка, опанованого злим духом, і коли злих дух був вигнаний, нями почав говорити, і люди казали со здивленням: ніколи не було такого у Ізраїлі, а фарисеї казали: князем демонов он виганяє злих духов. Обходив Єзус усі городи і вёски, навчаючи у їх синагогах, обвящаючи Євангеліє владарства і вилічуючи усялякую хворобу і усялякую немач. Убачивши натовпи людей, і он злитвався над ими, бо вони були знесилені і покинуті, ніби овечки, які не мають пастира. Тоді він каже учням своїм: жниво сапраўды вялікае, да работников мало, тому молите Господара жнива, каб выслал работников на жниво свое. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте на хвилинку, умиловану Христе Пану, брати і сестри. Далі працягуємо наше розважання відносно особи Єсуса Христа як Месії, Сина Божого. Сьогодні ми чули у Євангелії поводле Матвея тое, що Єсус, як добре нам відомо і знано, що коли Він почав свою публічну діяльність, то, безумовно, ён сутыкнуўся з нейкім падазрэннем і таксама супротивом в ученых у Писанні фарисеяў і пабожных жидов. І, безумовно, скажем так, з пункту гледжання гэтых пабожных жидов, гэтых фарисеяў і гэтых, скажем так, усіх тых, хто ведаў Писанні закону Майсея, обязывал, скажем так, и зобовязывал такі факт, каб яны захоўвалі гэтыя усе, скажем так, наказы і прыпісанні. І, скажем так, іхная таксама задача было, каб не толькі яны захоўвалі, але таксама, каб яны патрабавалі, каб усе астатнія жыхары Иерусалима выконвалі гэтыя, скажем так, гэтую Тору, гэта пяцікніжжа, гэта наказ Майсея. І, безумоўна, калі усе, скажем так, гэтыя знатакі Пісання, пабожныя жыды, фарисеі, яны сутыкаюцца з асобай Єсуса Христа, то, безумоўна, яны сутыкаюцца нібы з новай навукай. Нягледзячы на тое, што Єсус, ён ім нічога новага не гаварыў, але ён гаварыў гэта, скажем так, іншымі словамі па-новаму. І з такім супрацівам і таксама столкнуўся Єсус Христос, і таксама ён быў не прыняты, скажем так, гэтымі усімі астатнімі, не толькі фарисеямі, але і людзьмі. Єсус Христос, бачучы, што, на жаль, чалавек, як я учора казаў, скажем так, у тыя часы ён бачыў толькі Бога не як міласэрнага айца, але толькі такога, што ён можа наказаць ці увогуле пакараць. І
скажем так, каб гэтага не было у духоўным значэнні, усе, скажем так, вучоныя ў пісанні, фарысеі і гэта кніжнікі, яны павінны былі глядзець, каб людзі не зламалі якога-небудзь права і таксама каб не разгнявілі ў іхным значэнні Пана Бога. Таксама праз выконванне гэтага закону, на жаль, фарысеі, кніжнікі і пабожныя жыды, яны забыліся пра самых наймнейшыя саслоўі, скажем так, людскасці. Па-першае, гэта ўсе тыя, хто хварэў, гэта ўсе тыя, хто меў нейкія, скажем так, апэнтанасці праз нечыстых духаў. І, скажем так, адным словам кажучы, усе тыя людзі, якія былі адкінутыя людзьмі. Бо, скажем так, паводле закону Маісеевага, калі чалавек, напрыклад, кранаўся асобы, напрыклад, якая хварэла на якую-небудзь хваробу, то гэты чалавек, ён станавіўся нячыстым, а гэта значыць, скажем так, па вобразу і па думцы фарысеяў, гэты чалавек, які сам нячысты, ці хварэе, ці мае якую-небудзь апэнтанасць, і той чалавек, які, скажем так, здаровы, прыходзіць яму на дапамогу і кранаецца яго і дапамагае, то ён становіцца таксама нячыстым, і, безумоўна, праз гэта ён можа абразіць аблічча Пана Бога. І таму Езус Христус, ён, безумоўна, прыйшоў на гэты свет, каб, безумоўна, абвяшчаць Евангелие, абвяшчаць валадарства Божае і, самае галоўнае, звярнуць увагу на тое, што Бог, ён да ўсіх людзей. І, безумоўна, Пан Бог, ён лютуецца над усімі тымі, хто мае нейкія, скажем так, хваробы і таксама усялякую немач. І гэтая немач, мае дарагія браты і сёстры, можа, скажем так, выражацца, напрыклад, у нейкіх слабасцях нашых людскіх. Таксама, можа быць, у нейкіх залежнасцях, у нейкіх, скажем так, злых схільнасцях, які кожны з нас мае. І таму Езус, ён кажа пра тое, што, безумоўна, адкрывае фарысеям і гэтым кніжнікам праўду, скажем так, на тое, што, не гледзячы на тое, што ўсё ж такі яны гэтых усіх людзей, скажем так, яны адкідваюць, яны тым больш, скажем так, гневаюць Бога Айца, і яны па-сапраўднаму не паказваюць сапраўднага Бога Айца, які ёсць любоў і які ёсць міласэрным. Таму, мае дарагія браты і сёстры, Пан Бог кожнага з нас, ён робіць, безумоўна, гэтым наймітам і таксама працаўніком на жніве сваёй. І кожны з нас, ён выконвае ў свеце сваю місію, скажем так, чы ў сям'і, чы ў святарстве, ці ў законе. І, безумоўна, мае дарагія браты і сёстры, дзякуючы святому Хросту, мы таксама атрымліваем, безумоўна, такі таксама і загад і просьбу Езуса Христа і міласэрнага Бога Айца, каб перад усім мы таксама, скажем так, не былі гэтымі авечкамі, якія параспрашаліся недзе ў пустыні, але каб мы былі сапраўднымі, скажем так, дзецьмі Божымі, якія добра ведаюць голас Бога Айца.
Jezus, ubачыўшы натоўпы людзей, злітваўся над імі. Таксама і цяпер Пан заступаецца за нас у малітвах, якія мы ўзносім да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб яго душпастырская праца была праяўленнем клопату Бога аб усіх людзях. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб былі уважлівымі на праблемы сваіх вернікаў. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб яна знайшла сілы і час для ахвярнай працы на карысць касцёла. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды веры, каб Христус праз заступніцтва Духа Святога асвяціў іх розум. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, якія імёна мы вычытвалі ў гэтай святой імшы складковай, а таксама за памерлага Сергея Гаўрылава ў 30-й дзень пасля яго смерці, каб Пан Бог аказаў ім сваю міласэрнасць і прыняў да свайго валадарства нябеснага. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб Божае Слова і святая камунія былі для нас крыніцай духоўных сіл у штодзённым жыцці. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты ведаеш усе нашыя патрэбы, таму просім Цябе, няхай прыйдзе Твоё валадарства, а нашы малітвы і добрыя ўчынкі няхай набліжаюць нас да Яго праз Хрыста Пана нашага. Нашыя дары прыймі, о Божа, што складаем на алтар Табе, з верай і надзеяй, Пане, просім, а дары любоўю хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Твою, Пане, памажы нам да Цябе прыйсці. Хочам быць з Табою ў небе разам, Тваю веліч і магутнасць вечна каб хваліць. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі міласціва дары, якія мы складаем, просячы вечнага супакою для душаў слугаў Тваіх, і праз гэтую збавенную ахвяру далучы іх навекі далеко адкупленых Табою, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён прыносіць збаўленне свету, адроджвае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы.
Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас згоднымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра Сергея ў 30-й дзень па смерці, пра ўсіх, чые імёны і прозвішча былі ўспамінаныя ў мшы складковай, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавленные заповеди Божьим наставлением навучанные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и
спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от граху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Царство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заусёды буде з вами. и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, той, кто бере на себе грехи свету, благословленная покликай на вечеру ягоную. Пanie, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе. Придите, люди, уславляймо Пана, песню подяки заспеваем, и прад Его облича спев прославления хай учить. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе. Наш Пан великий в руках Ягоных, вершині горов и все земли, безмежа морских просторов, бо Он створил весь свет. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе. Мы на колени перед Ним станем и схилим чола, бо Он наш Пан, а мы Его овечки, и Он наш Створитель и
Молимся. Ojcze łaskawy, zmiłuj się nad swoimi pomierłymi słuchami, za jakich my składamy Tobie гэтую chwiarу, jak одаруй ich łaska i chrostu. Dajem tak samo pełnotу radości wiecznej, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im
światłość wiekuista, niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.